Я трымаю у руцэ інструкцыю, якая магла б запусціць адну з самых жахлівых трагедый у гісторыі чалавецтва 21 стагоддзя. Дзясяткі мільёнаў смерцяў па ўсяму свету, каляпс у сферы аховы здароўя і доўгатэрміновыя змены нашага ладу жыцця. І ўсё гэта на 10 аркушах паперы, запісаных шрыфтам 12 памеру, яшчэ і са слупкамі. Менавіта столькі інфармацыі трэба, каб чалавецтва сутыкнулася з такім моцным крызісам. Здагадаліся, пра што я? Так, тут напісаная паслядоўнасць нуклеатыдаў у РНК, такой інфармацыйнай малекуле, каранавіруса. Фактычна, гэта інструкцыя, якая прымушае каморкі нашага цела ствараць новыя і новыя біялагічныя часцінкі, што потым збіраюцца ў новыя копіі гэтага вірусу, як фабрыка, якую прымусілі займацца вытворчасцю ў прадукцыі канкурэнтаў. Дык, мала таго, гэтая прадукцыя яшчэ і захоплівае суседнія фабрыкі. Так мы і атрымліваем спачатку хваробу, а потым пандэмію. Коронавірус. Нажахані люди ховаються по домівках. То вимагали пільної госпіталізації. Пандемія коронавірусної інфекції. Coronavirus emergency. Rapidly spreading virus. Рост заболіваємості. Quarantine area. Але вось пытанне. Гэта адносна невялічкая рэч, якая выклікае такі жахлівы працэс. Яна наогул жывая ці не? Перш чым вы адкажаце на гэтае пытанне, прапаную аднавіць вашыя веды пра вірусы, жывое і нежывое. У гэтым відэа мы паспрабуем парушыць адзін з законаў вызначэння жыцця. Мы паспрабуем адказаць, ці існуе гэтае жыццё па-за каморкай, па-за клеткай. Ёсць хто? Але спачатку пра тое, адкуль мы наогул ведаем пра існаванне гэтых маленькіх біялагічных часцінак. Упершыню пра існаванне вірусаў навукоўцы пачалі здагадвацца толькі пры канцы 19 стагоддзя. І дапамог у гэтым тытунь. Як вы разумееце, у 19 стагоддзі, як і сёння, тытунь быў адной з самых эканамічна прывабных раслін, бо ягоная здольнасць выклікаць залежнасць вельмі добра канвертуецца ў грошы. А таму і хваробы, якія маглі б пашкодзіць гэтай расліне, разглядаліся як вельмі непажаданыя. Адна з такіх хваробаў, якую сёння мы ведаем як мазаічная, актыўна даследавалася. Навукоўцы выказвалі здагадкі, што мазаіку выклікаюць бактэрыі, бо яны былі найменшымі крыніцамі хвароб, пра якія людзі ведалі ў той час. Аднак нават пасля фільтравання экстракту хворай расліны праз адмысловы фільтр, які мусіў быў затрымаць усіх бактэрыяльных агентаў, экстракт захоўваў здольнасць заражаць здаровыя расліны. Спачатку біёлагі меркавалі, што здольнасць выклікаць хваробы захоўваецца з-за таго, што існуюць нейкія бактэрыяпадобныя арганізмы, якія могуць як бы растварацца ў вадкасці. Уласна, гэтыя невядомыя шкодныя агенты, ці як казалі тады, жывая інфекцыйная вадкасць, і атрымалі назву вірус, з лаціны атрута. Аналагічныя інфекцыйныя ўласцівасці знайшлі і для іншых хвароб жывёл ды раслін. Але фізічна вылучыць, знайсці і паглядзець на вірусы, адказныя за гэтыя хваробы, не маглі ажно да 30-х гадоў 20-го стагоддзя. Рэч у тым, што толькі ў 1939 годзе тэхналогія электроннай мікраскапіі развілася дастаткова, каб мы змаглі атрымаць першыя фотаздымкі віруса тытунёвай мазаікі. Усё ж тыповы вірус надзвычай дробны, каб фізічна ўбачыць яго праз звычайны светлавы мікраскоп. Сярэдняя каморка цела чалавека можа быць больш вірусу ў 1000 разоў. Таму біёлагам давялося чакаць вынаходкі электроннага мікраскопу. Вірусы былі найменшымі з вядомых на той момант біялагічнымі часцінкамі, адказнымі за хваробы. Дарэчы, кожная асобная з такіх вось часцінак завецца
вірыён. Зрэшты, высветлілася, што гэтыя вірыёны істотна адрозніваюцца ад усяго вядомага нам жывога. Напрыклад, вірусы ў пэўных умовах могуць крышталізавацца, як тыя мінералы. І пасля гэтага яны захоўваюць здольнасць заражаць каморкі жывых арганізмаў. Каменьчык у шоку. Крышталізацыя вірусаў і дагэтуль выкарыстоўваецца як адзін з метадаў іх даследавання, а таксама як перспектыўны біямедыцынскі кірунак. Дарэчы, сёння мы таксама ведаем пра іншыя біялагічныя часцінкі, пабудаваныя яшчэ прасцей за вірусы, так званыя віроіды. Яны, як і вірусы, выклікаюць хваробы раслін і пракарыётаў, бяз'язерных арганізмаў. Але не варта блытаць вірыён і віроід, бо нягледзячы на падабенства гэтых двух словаў, ўсё ж пабудова гэтых біялагічных часцінак істотна адрозніваецца. А як наогул пабудаваны тыповы вірус? Калі мы возьмем той жа вірус тытунёвай мазаікі, то пабачым, што ён пабудаваны даволі проста. Усякі вірыён мае генетычны апарат усярэдзіне, гэткі геном вірусу. Ён можа быць запісаны як на ДНК, так і на РНК. Адпаведна, вірусы падзяляюцца на дзве вялікія групы – ДНК і РНК змяшчальныя. Цікава, што вірусы могуць утрымліваць як адналанцуговыя, так і двухланцуговыя малекулы свайго геному. Так, нават адналанцуговыя ДНК ці двухланцуговыя РНК. Гэта даволі нетыпова для генетычных апаратаў жывых арганізмаў. Зрэшты, вірус можа мець некалькі такіх малекул, запакаваных у спецыяльную бялковую абалонку, якая завецца капсід. Капсід абараняе нуклеінавую кіслю ўсярэдзіне ад неспрыяльных умоў навакольнага асяроддзя. Таксама некаторым вірусам капсід дапамагае пранікнуць у патрэбную каморку. У сваю чаргу, генетычны апарат, спалучаны з капсідам, складае нуклеакапсід. Дарэчы, адрозна ад вірыёнаў, віроіды наогул не маюць капсіда. Фактычна, яны з'яўляюцца замкнутымі адналанцуговымі малекуламі РНК, але нават гэтай малекулы дастаткова, каб выклікаць хваробу. Карацей, галоўнае адрозненне віроідаў ад вірыёнаў – адсутнасць бялковага капсіду. Таму віроіды не залічваюць непасрэдна ў вірусы, а называюць субвіруснымі агентамі. У сваю чаргу, будова вірусаў не абмяжоўваецца наяўнасцю аднаго капсіда. Некаторыя з гэтых біялагічных часцінак, акрамя нуклеінавай кіслі ўсярэдзіне, ды звязанага з ёй бялковага капсіду, маюць дадатковы слой, абалонку, якую называюць суперкапсід. Ён складаецца з ліпідаў і бялкоў. Напрыклад, вось так выглядае вірус імунадэфіцыту чалавека ці які-небудзь каранавірус. Гэтую ліпапратэідную абалонку або суперкапсід вірыён выкрадае з мембраны каморкі гаспадара, але пра гэта крыху далей. Сам капсід, у залежнасці ад віруса, можа мець розную форму. Палачкі, закручаныя спіральнымі бялкамі, ніткі, сферы, нават футурыстычныя шматграннікі, часам яшчэ і з адросткамі. Так, некаторыя вірусы маюць хвасты, пры канцы якіх ёсць адмысловыя шыпы, што дапамагаюць замацавацца на каморцы і ўвесці ў яе свой геном. Напрыклад, вось так выглядае тыповы бактэрыяфаг – вірус, які паразітуе на бактэрыях. Бактэрыя плюс фагас – жэрці. Іх яшчэ называюць проста фагамі. Дарэчы, пра апошняе. Параўнайце бактэрыяфаг Т4 з месяцовым пасадачным модулем Арол праграмы Апалон. Ёсць пэўнае падабенства. Можна нават пачуць, што амерыканскія інжынеры натхняліся першымі выявамі фагаў, якія ўжо былі зробленыя ў той час. І хоць пацвердзіць крыніцу такога натхнення складана, але выпадкі падобнага біяінжынернага праектавання зусім не рэдкасць. Да таго ж, наўрад ці ўсе бактэрыяфагі нашай планеты пададуць калектыўны іск на парушэнне аўтарскіх правоў іх дызайну. Хоць такі іск, безумоўна, быў бы вельмі заўважным, бо колькасць фагаў, як лічыцца, складае прынамсі 10 у 31 ступені. Так, яны самыя распаўсюджаныя вірусы Зямлі.
На сённяшні дзень апісана больш за 16 тысяч з мільёнаў унікальных вірусаў нашай планеты. І нягледзячы на адносную прастату гэтых біялагічных часцінак, яны паказваюць даволі вялікую разнастайнасць нават у сваіх памерах. Мяркую, вы будзеце здзіўленыя. Тыповы вірус, які можа выклікаць хваробу ў нас з вамі, будзе мець памеры каля 100 нанометраў. Многа гэта ці мала? Таўшчыня майго воласа з галавы будзе складаць штосьці каля 100 000 нанометраў. А вашыя пазногці на руцэ растуць з хуткасцю прыкладна 1 нанометр у секунду. То бок тыповы вірус чалавека гэта часцінка памерам у 1000 разоў меней, чымся ваш волас ці памерам з прырост вашага пазногця за 100 секундаў. Але ёсць і драбнейшыя вірусы. Напрыклад, дыяметр капсіду бактэрыяфага можа быць каля 20 нанометраў. У той жа час іншыя вірусы займаюць прастору ў 500 нанометраў і нават болей. І гэтыя волаты былі апісаныя адносна нядаўна. Напрыклад, да такіх вялікіх вірусаў належаць апісаныя ў пачатку 2000-х мімівірусы. Мімі не таму, што мімімі, а таму, што вірыёны мімікруюць пад мікробы. Гэты вірус быў знойдзены яшчэ ў 1992, але яго памылкова залічылі да бактэрый і памылку выправілі толькі ў 2003 годзе. Багата такіх волатаў віруснага свету жыве ў амёбах роду акантамёба. Не толькі мімі, мегады і пандора вірусы таксама выкарыстоўваюць гэтых амёб у якасці сваіх гаспадароў. І каб вы разумелі, памер пандора вірусу набліжаецца да 1 мікраметра, то бок 1000 нанометраў. Вы толькі ўявіце, вірус, які можна пабачыць у светлавы мікраскоп. Ягоныя фізічныя памеры, як і памеры генома, больш, чымся ў багата якіх бактэрый. Але гэта не самыя фізічна вялікія экземпляры. У 2014 годзе навукоўцы, якія вывучалі вечнамёрзлыя зоны Сібіры, пачалі ставіць доследы на ледзяных узорах узростам 30 000 гадоў. Неўзабаве высветлілася, што амёбы, якіх дадавалі да гэтага ўзору, пачыналі гінуць. І на іх месцы з'яўляліся вірыёны памерам 1500 нанометраў. 1,5 мікраметры. Гэтага гіганта назвалі пітавірусам сібірскім. І, як бачым, ён здольны захоўваць свае паразітычныя здольнасці цягам 30 тысячагоддзяў. Цэлых 5 гадоў пітавірус заставаўся альфай сярод усіх вірусаў. Але тытул самага вялікага давялося саступіць у 2019 годзе. Падчас паўторнага аналізу эпітэліяльных каморак адной марской бесхрыбетнай жывёлы навукоўцы да свайго здзіўлення знайшлі вірыён, памеры якога проста не ўкладаліся ў галаве. Амаль 4000 нанометраў. Вы проста паглядзіце на гэта. Карацей, адкрыцці апошніх дзесяцігоддзяў ставяць перад вірусолігамі сапраўды складаныя выклікі. Гэтыя гіганцкія вірусы размываюць мяжу паміж звычайнымі біялагічнымі часцінкамі, якімі лічацца вірусы, і каморкавымі арганізмамі, якія дакладна з'яўляюцца жывымі. Але толькі памеру і складанага геному недастаткова, каб лічыцца жывым. Давайте паглядзім на тое, як вірусы існуюць. І хоць выявы вірусаў-гігантаў з дагістарычнага мінулага ці дну акіяна могуць выклікаць усепраглынальны жах, пакуль хвалявацца не варта. Людзі гэтым вірусам зусім не цікавыя. Так, мы ведаем, што вірусы прымушаюць каморкі працаваць на сваю вірусную карысць. І гэта тыповая праява паразітызму. Але, як і ўсе паразіты, кожны вірус мае сваю спецыялізацыю на пэўных формах жыцця, на пэўных каморках. Існуюць розныя групы жывёл, раслін, грыбоў, бактэрый ды іншых жывых істот.
і для кожнай з іх будзе існаваць свая група шкодных вірыёнаў. І з таго, што мы ведаем, не абаронены ніхто, нават іншыя вірусы. Напрыклад, у 2008 быў апісаны цікавы вірафаг пад назвай «Спутнік». Гэты вірыён размнажаецца толькі калі знаходзіцца ў сваім гаспадары амёбе адначасова з іншым вірусам-гігантам. Таксама гэты спутнік можа трапіць у амёбу на борце іншага віруса. Гэта як траянскі конь у траянскім кані. Вірус вірусаў. З глузду з'ехаць можна. Карацей, як бачым, вірусы маюць высокую спецыялізацыю і функцыянуюць толькі ў пэўных каморках і пры пэўных умовах. Вірус тытунёвай мазаікі звычайна не можа заразіць кагосьці па-за сямействам паслёнавых, а шаленства ў прыродзе можа цыркуляваць толькі сярод клясы сысуноў, млекакормячых. Тым не менш, агульны прынцып існавання для ўсякага вірыёна будзе аднолькавым. Па-за межамі каморкі вірусы гэта проста шэраг арганічных малекул, якія не дэманструюць ніякіх прыкмет жыцця. Але як толькі гэтыя біялагічныя часцінкі трапляюць на паверхню патрэбнай ім каморкі, пачынаецца нешта жудаснае. А чаму усякі вірус мае спецыялізацыю на пэўных каморках? На біяхімічным узроўні гэта абумоўлена пэўнай структурай бялкоў на паверхні віруснай часцінкі. Рэцэптарныя бялкі вірыёнаў спецыфічна звязваюцца з бялкамі на паверхні каморак таго ці іншага тыпу. Напрыклад, ВІЧ атакуе толькі тыя каморкі нашай імуннай сістэмы, на паверхні якіх ёсць спецыяльныя рэцэптары, з якімі і звязваюцца ягоныя бялкі. Але у некаторых людзей у еўрапейскай папуляцыі такіх да 14%. Бялкі на паверхні імунных каморак адрозніваюцца ад тыповых з-за адной невялічкай мутацыі. Людзі з гэтай мутацыяй устойлівыя да ВІЧ, бо вірус проста не можа пранікнуць у патрэбную яму каморку. Механізмы пранікнення віруса таксама будуць рознымі ў залежнасці ад таго, што гэта за вірус. Напрыклад, тыповы фаг будзе ўводзіць свой геном у цытаплязму бактэрыі, а сам капсід пакідаць звонку. Выглядае сапраўды вельмі тэхналагічна. Тэхналогія! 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 Іншым вірусам, як таму ж ВІЧ, патрэбна ўвайсці ў каморку разам з капсідам. І толькі пасля гэтага яны вызваляюць свой генетычны матэрыял. Пасля таго, як вірус даставіў свой генетычны апарат, пачынаецца фактычны паразітызм. Амінакіслі, рыбасомы і розныя тыпы РНК каморкі гаспадара пачынаюць сінтэзаваць бялкі па інструкцыям, запісаным у генетычным матэрыяле віруса. Асноўная частка гэтых бялкоў будзе складаць капсіды будучых вірыёнаў. Рэсурсаў адной каморкі звычайна стае на дзясяткі і сотні новых вірусных часцінак. У гэты ж момант капіюецца і сам генетычны апарат віруса, таксама за кошт рэсурсаў клеткі гаспадара. Копіі геному віруса адвольна упаковваюцца ва ўжо сінтэзаваныя бялкі капсідаў і такім чынам фармуюць новыя вірыёны. Каб лепш зразумець працэс самазборкі капсіда, параўнайма яго з тым, як збіраюцца магнітныя цацкі. У асноўным, дэталі бялкі будуць утрымлівацца электрастатычнымі ды гідрафобнымі сіламі. Таму і ніякіх дадатковых інструкцый для зборкі вірусу не трэба. У залежнасці ад вірусу, працэс вызвалення вірыёнаў з каморкі будзе адрознівацца. У самым жорсткім выглядзе каморка-гаспадар цалкам разбураецца і ўсе вірусныя часцінкі адначасова вызваляюцца. Але для складаных вірусаў з абалонкай, як той жа ВІЧ,
гэты варыянт не зусім падыходзіць. Паколькі ВІЧ мае дзве абалонкі, то акрамя капсіду вірыёну патрэбна дзесьці здабыць яшчэ і ліпідную мембрану, суперкапсід. А абалонка каморкі гаспадара якраз складаецца з гэтых ліпідаў. Таму ВІЧ спачатку прымацоўваюцца да мембраны каморкі з яе сярэдзіны, а потым робяць з гэтай мембраны бурбалку, якой і фармуюць суперкапсід. Сама каморка падчас такога вызвалення не гіне адразу, вірусныя часцінкі выходзяць паступова. Дарэчы, некаторыя вірусы могуць скрадаць у якасці абалонкі не толькі вонкавую мембрану, але і часткі мембранных арганел каморкі. Вядома, час з моманту увахода ў каморку і да моманту выхаду з яе новых вірыёнаў для розных вірусаў будзе розны. Бактэрыяфагі могуць знішчыць бактэрыю і за гадзіну, а іншым вірусам будуць патрэбныя сотні і болей. Таксама некаторыя вірусы маюць здольнасць як бы хаваць свой геном у генетычным апараце каморкі. Геном вірусу застаецца неактыўным працяглы час, як гэткая бомба з гадзіннікам. І нейкае выпадковае ўздзеянне на каморку можа запусціць такую бомбу, распачаўшы стварэнне новых вірусных часцінак. Такія спячыя вірусы завуцца правірусамі. Ну і можна адзначыць, што стасункі некаторых вірусаў, пераважна бактэрыяфагаў, са сваімі гаспадарамі могуць выглядаць вельмі нетыпова і набліжацца да таго, што можна лічыць сімбіёзам. Але пра гэта мы паразмаўляем, калі будзем разглядаць непасрэдна бактэрыі. Што мы маем у выніку? Вірусы змяшчаюць генетычную інфармацыю, і на сваім хімічным узроўні яны даволі падобныя на тыя рэчы, якія ў біялогіі лічаць жывымі. ДНК, РНК, бялкі і ліпіды – усё гэта адзінкі, з якіх складаецца ўсё жывое. Але ці дастаткова гэтага, каб казаць пра жыццё вірусаў? Згадайма прыкметы жывога ў біялогіі. Жыўленне, дыханне, экскрэцыя, каморкавая будова, рост і развіццё, раздражлівасць, размнажэнне. Што з гэтага ўласціва вірусам? Паўторым тое, пра што мы сёння даведаліся. Першыя 3 пункта адразу выпадаюць, бо вірусам не ўласцівы абмен рэчываў, а таму яны не могуць жывіцца, дыхаць і экскрэтаваць з сябе непатрэбныя рэчы. Таксама будова вірусаў ніяк не з'яўляецца каморкавай. У самым простым выпадку гэта наогул геном плюс бялковы капсід. Вірусы не могуць расці і не маюць раздражлівасці ў звыклым сэнсе гэтага слова. Атрымліваецца, што з усіх пунктаў вірусы толькі размнажаюцца, але і гэты працэс адбываецца не самастойна, а з дапамогай каморкі гаспадара. То бок вірусы паводзяць сябе як паразыты каморак. Як бачым, толькі адна з 7 уласцівасцяў жывога. Ці дастаткова гэтага, каб лічыць вірусы жывымі? Падаецца, што не, але ё адно але. Я не проста так казаў, што ў біялогіі менавіта размнажэнне, рэплікацыя разглядаецца ў якасці фундаментальнай уласцівасці жывога. Бо калі тая ці іншая рэч можа множыцца, то гэта значыць, што гэтая рэч будзе мець спадчыннасць і зменлівасць. ДНК ці РНК ў геноме віруса капіюецца за кошт рэсурсаў каморкі гаспадара. Гэта забяспечвае перадачу рысаў віруса ў будучыню. Спадчыннасць. Таксама гэтае капіяванне абавязкова будзе адбывацца з памылкамі і невялічкімі зменамі. Іх будзе асабліва багата, калі мы кажам пра РНК вірусы. Гэта і забяспечвае зменлівасць. Дарэчы, менавіта за гэтай надзвычайнай зменлівасці вірусы кшталту каранавіруса так хутка множаць новыя штамы і выпрацоўваюць адаптацыі да нашых вакцын. Калі нейкая рэч мае спадчыннасць і зменлівасць, то на яе будзе ціснуць і натуральны адбор.
То бок вірусы праходзяць праз пэўную біялагічную эвалюцыю. І менавіта гэты факт выклікае столькі спрэчак пра жывы ці нежывы стан вірусаў. А гэта на хвілінку з'яўляецца адным з самых галоўных пытанняў усёй вірусалогіі з моманту яе ўзнікнення. Калі зусім коротка, усё залежыць ад вызначэння жывога. У строгім варыянце вірусы ніяк не адпавядаюць гэтай характарыстыцы. Фактычна, гэта шэраг малекул, няздольных функцыянаваць па-за каморкай. Калі мы ў такім выпадку будзем лічыць вірусы жывымі, то давядзецца залічыць да жывых і асобныя малекулы ДНК ці РНК. Абапіраючыся на гэты факт, вірусолагі яшчэ ў мінулым стагоддзі дэкларавалі. Вірус праяўляе ўласцівасці жывога ў сярэдзіне каморкі гаспадара і ўласцівасці нежывога па-за ёй. Сучаснае значэнне віруса і наогул кажа пра яго як звычайны біяінфармацыйны аб'ект. У той жа момант, з гледзяшча, напрыклад, пошуку жыцця па-за межамі нашай планеты, вірусападобныя часцінкі, безумоўна, былі б яскравай жыццёвай знаходкай. Таму, згодна з азначэннем ад НАСА, што жыццё – гэта хімічная сістэма, якая падтрымлівае сама сябе і здольная да дарвінаўскай эвалюцыі. Вірусы значна бліжэй да жывога, чымся пры класічным строгім вызначэнні жыцця. Як бачым, пытанне пра жыццё вірусаў багата ў чым філазофскае. Але асабіста я прытрымліваюся больш строгай пазіцыі. Можна адзначыць, што адкрыццё гіганцкіх вірусаў са складаным генетычным апаратам крыху размыла межы паміж вірыёнамі і жывымі істотамі. Некаторыя з гэтых гігантаў маюць амаль паўнавартасны генетычны апарат. І гэта ўжо не дазваляе так проста назваць вірус нейкім біяінфармацыйным аб'ектам. Карацей, у біялогіі ўсё вельмі няпроста. І часам гэта можа раздражняць, бо мы, людзі, прагнем простых адказаў на складаныя пытанні. На жаль, свет уладкаваны крыху інакш. Асабіста я мяркую, што напісаная ў нашых цяперашніх падручніках фармулёўка пра вірусы як няклеткавыя ці некаморкавыя формы жыцця крыху заўчасная. Навукова карэктна будзе казаць, што вірусы быццам бы знаходзяцца на мяжы паміж жывой і нежывой прыродай. Але адкрыцці апошніх гадоў паказваюць нам, што нават у гэтай мяжы ёсць свае межы. Вірусы розныя, і нас чакае яшчэ багата цікавых адкрыццяў, якія дазволяць больш дакладна адказаць на пытанне, а ці жывыя яны? А што вы думаеце пра жывы ці нежывы стан вірусаў? Напішыце пра гэта ў каментарах. Наўрад ці камусьці трэба тлумачыць, што паразітычнае існаванне вірусаў робіць іх шкоднікамі. Нават з медыцынскага гледзяшча вірусныя хваробы разглядаюцца як вельмі небяспечныя ў параўнанні з тымі ж бактэрыямі. Вірусы нельга масава прыдушыць якім-небудзь антыбіётыкам, як тыя мікраарганізмы, бо вірусы пазбаўленыя уласнага метабалізму, а таму уздзейнічаць на іх ізалявана амаль немагчыма. Надзвычай дробныя памеры, як і ўстойлівасць да асяроддзя, таксама спрыяюць іх хуткаму распаўсюджванню, а таму вірусныя эпідэміі з'яўляюцца вельмі небяспечнымі для ўсёй сістэмы аховы здароўя, асабліва калі доступ да эфектыўнай вакцыны абмежаваны. Атрымліваецца, што прафілактыка вірусных захворванняў – гэта галоўнае, што дакладна можа дапамагчы. Маскі, бар'ерная кантрацэпцыя ды іншыя рэчы, якія абараняюць нашай слізніцы, перашкаджаюць вірусам трапляць на ўразлівыя да іх каморкі. Вы можаце падумаць, што памеры вірусаў значна менш за тыя, якія могуць затрымацца ў латэксе ці тым больш нейкай тканіне. А таму маскі
не дапамагаюць. Аднак варта памятаць, што вірусы не перасоўваюцца самастойна недзе ў вакууме. Яны перамяшчаюцца на часцінках у паветры ці вадкасцях нашага цела, як піраты на тых караблях. І маска ці іншы бар'ер якраз і дапамагае затрымаць гэты карабель, поўны чужынскіх захопнікаў. Карантынныя захады ды рэгулярная дэзінфекцыя рук таксама паказалі сваю эфектыўнасць у барацьбе з віруснымі эпідэміямі. Гэта не такія складаныя рэчы, але дзякуючы ім мы даўжэй зможам захаваць нашае здароўе. Варта памятаць і пра вірусы, якія могуць атакаваць нас у дзікай прыродзе. Які-небудзь клешчавы энцефаліт ці шаленства вельмі складана пабароць, асабліва калі чалавек звяртаецца па дапамогу на позніх стадыях. Таму не забываймася аглядаць сябе і іншых на кляшчоў, а таксама пазбягаць кантактаў з дзікімі жывёламі, асабліва калі тыя паводзяць сябе дзіўна. Але я быў бы неаб'ектыўны, калі б сказаў, што вірусы прыносяць толькі шкоду. Агульная большасць ад усіх вірусаў нашай планеты палююць на бактэрыі. А улічваючы, што бактэрыі таксама часцяком бываюць адказныя за хваробы людзей і раслін, то можна скарыстацца логікай «вораг майго ворага мой сябар». Так, сярод вірусаў будзе багата падобных сяброў. У мінулым стагоддзі да вынаходкі антыбіётыкаў актыўна карысталіся так званай фагавай тэрапіяй, калі людзям з бактэрыяльнымі інфекцыямі давалі вірусы супраць гэтых бактэрый. І з улікам таго, што бактэрыі набываюць імунітэт да антыбіётыкаў вельмі хутка, магчыма, у будучыні нам усім будуць прызначаць такую вірусную тэрапію. У навуцы і біятэхналогіі фагі таксама прынеслі нам шмат карысці. Ад мадэльных аб'ектаў да рэдагавання геному. Наогул, можна сказаць, што сучасная малекулярная біялогія пабудаваная на інфармацыі, атрыманай праз вірусы. Але карысць гэтых біялагічных часцінак не абмяжоўваецца змаганнем з нашымі ворагамі і даследаваннямі. Насамрэч, калі б не існавала вірусаў, то не было б і нас з вамі, як і такой вялікай разнастайнасці жыцця на зямлі. Вірусы з'яўляюцца натуральным сродкам перадачы генаў паміж арганізмамі розных відаў. Гэта так званы гарызантальны перанос генаў. І асабліва на ранніх этапах жыцця нашай планеты іх роля была неймавернай. Вось такія яны, вірусы. Спрэчна жывыя і ў той жа момант адказныя за разнастайнасць жыцця. Ёсць над чым паразважаць. Дзякуй за прагляд і спадзяюся, вам спадабаліся першыя 3 выпускі з серыі «Блог і я пра біялогію» БПБ. На гэты год было запланавана толькі 3 відэа гэтага курсу. Але вы можете падтрымаць выхад новых біялагічных відэа на гэтым канале праз Patreon. Таксама нагадваю, што блогі пра біялогію ствараецца з дапамогай ініцыятывы «Будуй сваё». Таму, калі вы хочаце падтрымаць якасную асвету і адукацыю па-беларуску, то можете цяпер прагаласаваць за працяг гэтага праекту ў суполцы «Будуй сваё» Польшча 2025. Мы будзем удзячныя ўсёй камандай за вашу падтрымку, і гэта забяспечыць існаванне вось гэтай серыі відэа на наступны год. Без падтрымкі «Будуй сваё» стварэнне такога вялікага і складанага праекту было б немагчымым, таму неймаверная падзяка за гэта. І неймаверная падзяка ўсім, хто даглядзеў гэтыя 3 відэа да самага канца. Спадзяюся, яны былі карыснымі і таксама спадзяюся, што неўзабаве пабачымся, тым больш, што ў мяне ўжо падрыхтаванае новае відэа для гэтага каналу, таму да сустрэчы. Якія не дэманструюць ніякіх прыкмет жыцця.